Мікола Ляшчун. Просьба да маці. Забяры мяне, любая мама, у той час, у той дзень, у той міг, калі усмешка з вачэй не спадала, з маладых і вясёлых тваіх. Я ў маленстве ізноў апынуся і сасню зноў дзіцячыя сны, да жбанка з малаком прытулюся, і мо спраўдзяцца зрэшты яны. Завядзі мяне, любая мама, на той луг, дзе на свайбы вятра. Ты даруй мне, што дома быў мала, гасцяваў па залётных вятрах. Я ў думках дамоў прылятаю і ў мроях хаджу басанож па тых сцежках палескага краю, дзе мілуюцца Прыпяць і Сож. Кандрат Крапіва. Байка «Дыпламаваны баран». У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул жа нямнога. А гэты дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот, такога не страчаў ніколі лба я. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца, ды ў сцену бух, у іншага і выскачыў бы дух, а ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз празвалі нейк на смех, а каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран ні мя, ні бэ, аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою. І не раўнуйся ты са мною. Аб гэтым лепей памаўчы, сказала яму кошка. Каб быў ты разумнейшы трошка, ды розумам раскінуць мог авечым, то ўбачыў бы, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.